Добрый день, сябры. Сегодня я бы хотел поговорить с вами про подручники истории. Тема сама по себе не новая, але чаму раптам сегодня хочется вести про это гаворку. Ну, внешняя нагода такая, что, на мой погляд, у Европе, там, где Германия, Франция, Польша, у той части европейского свету отбылись две незвычайные подеи, якія якраз кранаюць тему подручники истории. У 2008 годзе немцы узялі ды написали сумесны подручник истории с французами. У 2003 годзе якраз было исполнилось 40 годов, як немцы и французы пасля войны, это был 47 год, замирились и подписали так званое Елисейское пагадненне про супрацоўніцтва и вечный мир. И в 2003 годзе у Берлине собрался школьный парламент французско-немецкий. Старейшие школьники с гимназии у Франции, это лицеи. И яны сказали, ну, я кажу зараз так эмоцыйна-фігуральна, товарищи, дяды, бацькі, колькі вы будете варгаваць, давайте мы напишем сумесную историю. Ну, это так, фігуральна. Во всякім разе, сталася тое, што сталася, і ў 2008 годзе з'явіўся падручнік, складаецца з 3 томов, я вам покажу толькі один. Зверніце ўвагу, абсолютно аднолькавыя малюначкі на падручніку. Калі вы адкрыеце одну сторонку одного, тую ж сторонку другого, слово у слова ўсё супадае. Падобная рэч адбылася у мінулым годзе ў жніўні. Немцы зрабілі разом с поляками сумесный подручник истории. Первый том называется «Европа. Наша история. Адзінка». Ну, это первый том, тут Греция, Рим, Египет, але уже есть 12-13 стагоддзя, где ідзе гутарка про немецкую колонизацию усходних земель, там гутарка ідзе уже про династии, уже складанасці есть. Гэтыя падручнікі цікавыя тым, што там, дзе узнікаюць нейкія розныя трактоўкі, дзе былі не вельмі прыемныя гістарычныя сутыкненні немцаў і палякаў, у дадзеным выпадку я кажу, і з французамі тое самае, у кніжцы ёсць раздзелы, якія называюцца «Узаемная змена перспектываў». Што это значыць? Што выказываются не только такие пронацыянальныя, а чисто нямецкія або чисто польскія погляд, трактоўка пэўных гістарычных падзей. Яны там, як бы сказаць, пішучы, выказваюць думку, што не абавязкова трэба думаць, што нацыянальны гістарычны наратыў, слушны, праўдзівы, можа быць напісаны толькі самімі, ну так бы мовіць, нацыяналістамі, носьбітамі нацыянальнай ідэі. Это, я б сказал, нечто зусім новое. Перш чым перайсці да, может быть, пытання такого, а навошта нам сёння, беларусам, про гэта гаварыць, я хочу сфармуляваць толькі 3 такія каротенькія базовые пункты, якія трэба заўсёды. Гэтыя пункты такія. Першае, што я ўжо адзін агучыў, што трэба думаць, павінны нацыянальныя падручнікі быць напісаныя толькі такімі пранацыянальнымі, ярымі, як бы трохі агрэсіўнымі аўтарамі. Ці гэта павінны быць нейкі такі збалансаваны, спакойны наратыў. Гэта першае. Другое, што, проста кажучы, гісторыя, падручнік гісторыі, гэта кніжка, дзе апісваецца гісторыя тэрыторыі, але разам з тым гісторыя нацыі, гісторыя міфаў, гісторыя людзей. І падзел вельмі часта па гэтым праходзіць. Ну, я кажу, калі мы думаем, там спрачаемся, або нават не спрачаемся. Быў такі Семяновіч чалавек у сярэднявеччы, які напісаў кніжку пра мастацтва артылерыі. Літоўцы ўзялі, выпусцілі памятны медаль, допустим. Ну, у нас пра яго там, па-мому, нехта напісаў кніжачку, і мы спрачаемся. Ну, літоўцы не спрачаюцца. Яны сказалі, ён грамадзянін Вялікае княства Літоўска, але яны так не кажуць. Яны кажуць, вот літовец напішуць. Такі напісаў тады. Кніжка напісана была па латыні, натуральна. Вучыўся недзе ў Еўропе, напісаў на латыні, тады яе ўжо пазней перакладалі. Вот это прыклад, калі тэрыторыя і грамадзянская нейкая прыналежнасць, яна як бы становіцца вырашальнай, але тут бываюць спрэчкі.
Ну, зрэшты, відаць, вот гэта важнае. Можа быць, яшчэ апошняе. Калі мы усе возьмем, там, не ведаю, там, 130 дзяржаў у свеце, мы іх можам раздзяліць, ну, можа, на 3 кучкі. Адны, гэта, скажем, такія Германія, Англія, Францыя, Англію называў, можа быць, кого-то б яшчэ назваць. Ну, возьмем гэтыя 3 найбольш тыповыя. Яны недзе ў 19 стагоддзі ўжо былі цэнтралізаваныя дзяржавы, і зверху кароль, князь, імператор, я не ведаю, яны ўжо людзей, што называецца, на месца сабралі, гвалтам, сілай, ну, пэўнай прапагандай своеасаблівай тагачаснай, яны ўжо ім у галаву увялі думку, што вы немцы, французы, англічане. Другая кучка, ну, пра трэцюю я не буду гаварыць, другая кучка гэта этнасы, ну, на пачатку там яшчэ гэта маглі быць і не этнасы, а, я не ведаю, плямёны, якія складалі меншасць і былі ў складзе гэтай вялікай дзяржавы, і тады, калі ўжо наступіў крах вот гэтых так званых імперый, яны утварылі свае дзяржавы. Натуральна, тыя ўжо мелі свае міфы, мелі сваю гісторыю, ўсё было лакам пакрыта, ну, а гэтым людзям гісторыю заўсёды піша, ну, нейкая такая разумная частка інтэлігенцыі, інтэлектуалы. Вот гэтыя нацыяналы адукаваныя, яны пачалі пісаць, прабачце, пісаць сваю гісторыю. І, натуральна, каб усё гэта хутчэй зрабіць, яны, ну, глядзелі, відаць, на міфы тых першых дзяржаў, ну, і нешта рабілі падобнае. Часам забегалі наперад, ну, часам нешта пісалі не так, ну, карацей, рабілі, што маглі, напісалі свае гісторыі. Натуральна, тыя, якія над імі раней былі галоўнымі, камандавалі, яны маглі пасміхацца, яны казаць, ды што вы ж нішто. І вось, нарэшце, мы падыходзім, можа быць, да сённяшняга дня. Значыць, пра гэта людзі звычайна яны мала думаюць. Калі чалавеку жывецца добра, здаровы, дзеці, ён, гісторыя, нацыя, яго гэта не цікавіць. Яго гэта пачынае цікавіць тады, калі нешта, як бы сказаць, там, на двары, за межамі хаты, здарылася нядобрае, нешта трывожнае. Ён тады задае пытанне, хто мы, чаму так, а можа, гэта не так. Ну, у сённяшні дзень, як вам сказаць, калі вы ўключаеце інтэрнэт, і там вы чытаеце, нават не важна, з якога боку, з якой краіны, што беларусы – это не данацыя, што беларускую мову прыдумалі там в 1926-30 годах беларускія нацыяналісты, мову прыдумалі, уявляеце сабе такое. Ці які-небудзь канал пэўнай вялікай дзяржавы гаворыць пра іншую, ваюе з ёй і ставіць пытанне, хто прыдумаў украінскі народ. Разумееце, калі такое чуеш, тады пачынаеш з павагай ставіцца да ініцыятывы тых жа немцаў, палякаў, французаў. Паколькі яны вырашылі, што межы ў Еўропе мяняцца не будуць, яны кіруюцца, ну, тымі хельсінскімі пагадненнямі. Тут, канешне, наша суседка Расія як бы выключэнне. Яна рабіла прапанову афіцыйную, што гэтыя хельсінскія пагадненні састарэлі, ну і практычна нешта такое робіць, што мяняе межы. У гэтым сэнсе варта мая прапанова. Так, як гэта рабілі палякі, немцы, французы, відавочна нам па перыметру з літоўцамі, расійцамі, украінцамі, палякамі, это было фантастычна. Сабраліся, сели за круглый стол і знайшлі вот нейкі раздзел у нашай гісторыі ў пэўную эпоху, той, які немцы, палякі, французы называюць узаемная змена перспектываў. І паглядзелі. Вот была падзея. У мяне ў руках вось тут ёсць зборнік, дарэчы, фінансаваны немцамі Volkswagen'ам, яму гадоў 8. Гэта, ён называецца «Украінская гістарычная дыдактыка». І тут сабраны погляды вучоных гісторыкаў усяго свету на украінскую дзяржаўнасць. І чаму я узгадаў гэты зборнік? Тут ёсць артыкул, дзе напісана, што ніколі расіяне і украінцы не напішуць гісторыю Палтаўскай бітвы. Ніколі немцы і палякі ніколі не напішуць гісторыю Гданьскага карыдору. Ну, хто ведае гісторыю, так сказаць, якая пісалася і рабілася перад Другой всесветнай вайной. Але я кажу, што гэты цуд здарыўся, кніжкі з'явіліся. Чаму я
назваў нашых суседзяў па перыметру. Ну, тут ёсць праблемы. Ну, я не ведаю, Расію я ўспамінаць не буду, Польшу я таксама ўзгадваць не буду, апошнім часам шмат ёсць у друку, в інтэрнэце, канферэнцыі бываюць, мы ведаем нашу познюю гісторыю і ведаем праблемы. Я хачу, можа быць, узгадаць тых, з якімі мы не вельмі спрачаемся, нашых паўднёвых суседзяў украінцаў і літоўцаў, тыя, што на захадзе і на поўначы. Калі мы будзем чытаць украінскія падручнікі, або тую ж кніжку пра гістарычную дыдактыку украінскую, напісаную рознымі аўтарамі з розных краін, мы там зразумеем, што, допустим, нават украінцы, цяперашнія гісторыкі, крытыкуюць Грушэўскага за тое, што ён пісаў у 1915 годзе, я маю на ўвазе кніжку, якая выйшла ў Вене, яна называлася «Гісторыя Украіны. Еўрапейскі погляд», і там ён, допустим, напісаў такую рэч, пішучы пра Вялікае княства Літоўскае, Рускае і Жамойцкае. Ён кажа, што украінцы і беларусы ўваходзілі ў гэтае княства, але, натуральна, літоўскі этнас, паколькі там доўга не было сваей пісьменнасці, першая літоўская друкаваная кніжка сярэдзіна 18 стагоддзя, Мажвідас катэхізіс. Натуральна, яны не маглі рабіць культурнага ўплыву на украінцаў, на беларусаў, але Грушэўскі лічыць, піша такое пра Беларусь. Асабліва моцнымі былі ўплывы беларускага складніка праз ягоныя добра сфармаваныя дзяржаўныя і грамадскія установы, рэлігію, жыццёвы ўклад і літаратуру. Таму што беларускія землі ў параўнанні з украінскімі раней і больш працяглы час былі складнікам Вялікага княства. Вось гэта, можа, такая дробязь, але я думаю, што нашым гісторыкам, украінскім і беларускім, можна было б на гэту тэму паразважаць. Што да літоўцаў, натуральна, у нас недавно была адна акадэмічная канферэнцыя, я ведаю, часта нашы гісторыкі ездзяць у Літву, але тым не менш, застаецца шмат такіх, я не ведаю, наколькі яны важны на сённяшні дзень, але, па-мойму, для гістарычнай канкрэтыкі гэта важна. Допустим, у мяне ў руках такі складнічак, буклет, праспект, які называецца «Самые известные сражения и военные операции літоўскіх войск». Ён распаўсюджваецца праз літоўскую амбасаду, яго мае шмат хто ўжо ў Беларусі. І калі вы тут пачытаеце, значыць, яны свядома ці несвядома, замест грамадзяне Вялікага княства Літоўскага, яны скарочана заўсёды, поўную назву яны не даюць, яны пішуць, што замест гэта пішуць літоўцы. Літоўцы разбілі некага ўшчэнт, літоўцы перамаглі. Допустим, блізкая нам тэма Аршанская бітва, дзе відавочна, акрамя грамадзян Вялікага княства, і мы там былі, пэўна, там былі і палякі, я не ведаю, як украінцы пра гэта пішуць, але, відавочна, нейкія трэба удакладненні рабіць. Бо немагчыма, каб, не грамадзяне ўсяго, а нейкі, так сказать, этнос, якога, можа, было, не ведаю, можа, відаць, і мільёна не было, тады, можа, было якіх 500 000, каб ён мог ушчэнт там разбіць нейкую шматтысячную армію.